І з прэм'еры ж і пачынаем. У Купалаўскім тэатры другая прэм'ера рэжысёра Рамана Падалякі. Актор, які з поспехам паставіў аншлагавае радзіва «Прудок», на гэты раз прапанаваў на малой сцэне тэатру «Вербатым», базаваную на ўспамінах звычайных людзей, амаль дакументальную гісторыю пра першы пацалунак, першы паход у дзіцячы сад і агулам пра першае ўсё. На прэм'еры пабывала Александра Дорская, ёй слова. Першая бясконца любимая цацка и ненавистное молоко с пенкой. Такое не забывается. Подорожжа у самые драматычныя и кранальныя ўспаміны дзяцінства у новым спектаклі рэжысёра Рамана Падалякі. У яго лапки висять, и вушки так само. Усе его здыхлікам завуць. А я его люблю. Летась рэжысёр прапанаваў гледачам і акторам Купалаўскага тэатру згадаць першыя падзеі ў жыцці. Першае сяброўства і першы пацалунак, першую прастуду і паездку на мора, падарунак і крыўду на бацькоў. З гэтага воблака мілых, смешных, а часам балючых успамінаў і паўстаў спектакль у жанры вербатым. Гэта вельмі чыесьці вельмі інтымныя ўспаміны, твае вельмі інтымныя, і гэта ценныя ўспаміны, з якімі трэба вельмі акуратна сябе паводзіць. Акторы граюць не дзяцей, а дарослых, якія некалі былі малымі. Дэкарацыі і строі ў стылі рэтра, але без прывязкі да часу. Бо дзяцінства падобнае ва ўсіх пакаленняў. Кожны дзень быў падзеі, кожны дзень быў насычаны нейкімі эмоцыямі. Вось хочацца гэта вярнуць адчуванне свету як першы раз. Сапраўдны бунт супраць сістэмы, уцёкі з дзіцячага садка, катаванне рыбнымі котлетамі, воўк з ценю ад мамінай рукі на сцяне і першае ўсведамленне смерці. Спектакль бы сеанс псіхааналітыка пераносіць нас у самую шчымлівую пару і ажыўляе уласныя карцінкі з дзяцінства. Вспомнила Новый год, ялинка, и я стою и распавядаю нейкі вершык. Калі у дзяцей узнікла думка пра тое, каб збегчы з дзіцячага садку, ну гэта просто нешта неверагоднае. А ў мяне з'явіліся слёзы на вачах. У маім дзяцінстве было тое ж самае. Трэба было з'ядаць тыя жахлівыя котлеты, трэба было піць это дзікае молоко. Быў гэты дыктат этих выхавацелей дзіцячага сада. Спектакль нежный очень, очень эмоциональный, как листаешь альбом семейный. Найбліжэйшы паказ на камернай сцэне Купалаўскага ўжо 23 студзеня. Александра Дорская, Белсад. А мы ад дзяцінства да маладосці. У менскай каверні «Грай» жэняць тэрэшку, жэняць у гэты самы час. Старадаўнюю гульню аднавіў для сталічнай моладзі Сяржук Доўгушаў, арганізатар спеўных сходаў. Менавіта да маладых кіраваная гэтая гульня з моцнай долею флірту. А наколькі нашыя сучаснікі здольныя старым традыцыям адпавядаць, давайце ж паглядзім ужо цяпер. На сувязі з намі у менскай каверні «Грай» Діана Радкевіч. Діана, прывітанне. Привітання, Оля. Зараз, власне, молоді танчать танець Сережа, який допомог їм зрозуміти, як танчить, власне, вишкварка. Чоловік, який займається історичними танцями Білорусі. Власне, мета цього мероприятия на те, щоб поєднати і познайомити між собою неженатую молодь. І, можливо, да, вот сьогодні хтось йде з пари, на це є надія, тому що бачно некоторые уже сполучення файне. Все почалося з танців, щоб молоді трошки познайомилися один з собою. Між іншим, Сержук Довгушев, його жонка Віолетта грають роль матері і батьки, які женять молодих. Вони самі обирають пари. Некоторі могли сказати, хто їм до сподоби. Тоді вже більше шансів було затанчити з тим, хто сподобався. І, власне, потім прийшов образ женитьби, були різні гульні. Наприклад, дівчини ловили своїх хлопців, хлопчики потім ловили своїх дівчин. Потім так само була гульня з лавкою. Далі люди, дівчини і хлопець спиною до спини. І на раз, два, три поворачувалися. Коли правильно один бок повернуть голову, тоді все лучше, тоді, значить, пара буде моцна. Після все завершиться застольем, після якого, сподіваюся, шмат хлопців проведуть своїх дівчат додому.
Няўжо ж насамрэч сапраўднае застолле і сапраўднае вяселле. Спадзяюся, што сапраўды ў кавярні «Грай» сёння будзе стаяць дым карамыслам. І вельмі прыемна, што такія традыцыі аднаўляюцца і хочацца, каб гэтага было болей. Тым болей у гэты паслякалядны яшчэ вясёлы час. І паколькі мы традыцыйна час даганяем і пераганяем, то наступны мой расповед пра кнігу, якой няма. А дакладней, кніга-то ўжо ёсць, але прэзентаваная публіцы яна будзе толькі заўтра, 10 снежня, у сталічнай прасторы «Другі паверх». Мы ж тым часам паслухаем Тацяну Арцімовіч, рэдактарку анталогіі беларускай драматургіі, аўтары якіх кабеты. Для мяне, як для гісторыка тэатра, гэта было відавочна штосьці новае і стала цікава сапраўды паспрабаваць паглядзець на корпус гэтых тэкстаў, колькі гэтых тэкстаў, што ўяўляе сабой гэты феномен і сабраць у кніжцы. Зразумела, тут толькі 7 п'ес. Гэта, як аказалася, гэта маленькая частка таго, што створана, бо калі мы выбіралі тэксты, мы паспрабавалі сабраць за апошнія 10годдзі. Аказалася, што аўтарак шмат, тэкстаў шмат, выбіраць сапраўды ёсць чаго. А што такое правільны опыт? Ведаеце ж, гэта абавязковыя медагляды ў школе? Так, вядома, усе праз іх праходзілі. Вось першы раз нас павялі ў 7 класе. Мне было 13. Стаіць? Менавіта пра свой досвед, добры ён быў ці кепскі, пішуць п'есы аўтаркі анталогіі «Усё нармальна», яе версія. Гэта збор навейшых тэкстаў, між іншых, Алены Іванюшчанкі, Улады Хмель, Кацярыны Чакатоўскай, Марыі Бельковіч, ды іншых. Феміністычны пасыл там не проста не знікае, ён яўны і паволі робіцца феноменам беларускага тэатру, дзе, асабліва на дзяржаўных сцэнах, тэмаў, звязаных непасрэдна з адчуваннямі сучаснай жанчыны, пакуль няшмат. Але гэта змяняецца і мае змяніцца, у прыватнасці дзякуючы новай анталогіі. Пабачыць жа аўтарак і рэдактарак можна будзе, нагадаю, заўтра ў сталічнай прасторы «Другі паверх». Цырымонія ўручэння ў Лос-Анджелесе 77-й прэміі «Залаты глобус», якая прайшла 3 дні таму, сюрпрызаў нам не прынесла. Узнагароды атрымалі рэжысёры вялікага статусу, у прыватнасці Сэм Мендес, Квенцін Таранціна, што і зразумела, і крыху нудна. Тым больш, што па змесце фільмаў бачная настальгія Галівуду па старых добрых часах. На думку нашага суразмоўцы крытыка Максіма Карпіцкага, на конкурсе не хапіла ўвагі да кабет. Нягледзячы на тое, што ў нас часам любяць папрыдумляць пра галівудскую паліткарэктнасць, на самой справе ніводнага фільма зрэжысіраванага жанчынай намінавана не было, хаця можна ўзгадаць фільм той жа Грэты Гервіг, Джоанны Хог. І болей за тое, ва ўсіх намінаваных мужчынскіх фільмах мужчынскія персанажы скардзяцца на вось гэты свет, который змяняецца і ў которым ім няма больш месца, хаця на самой справе сярод намінантаў па-ранейшаму яны. Вылучаецца на фоне чаканых узнагародаў фільм 1917, гістарычны эпас, якога ў Галівудзе амаль ужо не здымаюць. Яркім акцэнтам сталі і серыялы. Гэта ўжо тренд, і хоць фармат у іх серыялаў, але гэта аўтарскае кіно, увесь час у пошуку форм і зместаў. Пераможца ў гэтай галіне Чарнобыль пра нядаўняе мінулае, якое можна праектаваць на сучаснасці, на будучыню. І хоць гэта не дакументальная, а жанравая прадукцыя, што забяспечыла фільму поспех сярод амерыканскай публікі, нашыя крытыкі ацанілі павагу і пашану да дэталяў. Тым часам спіс намінантаў на прэмію кінакрытыкаў «Бафта» узначаліў змрочны «Джокер», здабыўшы 11 намінацый. Ірландзец Скарсеза і пэўнага разу ў Галівудзе Таранціна атрымалі па 10 намінацый. Вынікі ж прэміі Брытанскай акадэміі кінамастацтва чакаем 2 лютага. Абвешчаная праграма тэатральнага форуму «Март-Кантакт». Форуму чакаюць ледзь не ўсе тэатралы Беларусі, бо гэта рэдкая магчымасць пабачыць ці не ўсе навінкі ў адным месцы. Сёлетнія зоркі магілёўскага фэсту – гэта сталічны РДБТ з адважнай пастаноўкай «Бетон», расійскі тэатр імя Вахтангава ды «Каляда тэатр». Будзе цікава. А падрабязней пра форум Вольга Васильева. Яна ж распавядзе, ці і дзе можна набыць квіткі на спектаклі фестывалю. Квіткі на «Март-Кантакт» 2020 з'явіліся ў продажы учора і раскупленыя ўжо напалову. Гэткі ажыятаж – выдатная ілюстрацыя таго, наколькі міжнародны тэатральны форум важны для Магілёва. Сёлетні фэст радуе шырокую праграмаю. Это очень мощная инъекция русской литературы высочайшего уровня.
Но это совершенно современные спектакли, современное прочтение. Шинель Гоголя, герой нашага часу Лермонтова, чэхаўскія «Чайка» і «Вішнёвы сад». Расійскую класіку пакажуць выбітныя тэатры ўсходняй Еўропы. У афішы ёсць п'есы на польскай, сербскай ды ангельскай мовах. 3 спектаклі пакажуць і беларускія тэатры. Асабліва чакаюць пастаноўку «Бетон» рэспубліканскага тэатру беларускай драматургіі. Што ў нас новыя краіны-удзельніцы, новыя тэатры, якіх раней не было. Вось, а канкрэтна гэта Сербія, якая першыню будзе на нашым форуме. Некалькі новых тэатраў. Гэта тэатр «Пошук» з Лесасібірску, гэта тэатр «Лялек» Рэспублікі Карелія. Март-кантакт у 2020 годзе пройдзе ў Магілёве 15 раз. Паспяховай дынаміцы спрыяюць і актыўныя удзельнікі, і арганізатары. Если в 2006 году удельный вес бюджетного финансирования был 87%, а доходная часть всего лишь 13%, то в прошлом году бюджетное финансирование составляло всего лишь 37%. Захаваць кошты на квіткі на ўзроўні леташнях 20-30 рублёў удалося дзякуючы дапамозе і абласнога, і рэспубліканскага бюджэту. Благодарны и Министерству культуры, которое в этом году как никогда достаточно активно присоединился к проведению данного мероприятия, в том числе не только морально, но и материально. А гэта значыць, што паглядзець новыя працы зможа і моладзь. Тым больш, што на юбілейным форуме упершыню з'явіцца лабараторыя маладой драматургіі з так званым імерсіўным тэатрам або спектаклем «Праменадам». Усяго ж за 7 дзён форуму можна будзе ўбачыць 31 паказ ад 24 тэатраў. Падзея для гораду радасная і чаканая. Никогда нельзя предугадать, что случится, что ты испытаешь, какую эмоцию вынесешь ты и твой сосед рядом. Это удивительное мероприятие, которого жду я, ждут мои коллеги, ждут мои друзья. И это всегда очень большое впечатление и какой-то даже рывок и в личном развитии. Вот. И это всегда жизнь. И реально бурлит. Ты 24 часа находишься в театре, что-то делаешь. Трапіць на март-кантакт 2020 яшчэ магчыма, але спяшайцеся лавіць квіткі. Набыць іх можна як онлайн, гэтак і ў касе тэатру. Ольга Васильева, Магілёў. Мы паспяшаемся і вам таксама вельмі раім. Батлейка як Бетлеем ці Віфлеем. Традыцыя вядзецца здаўна, і хоць час батлейкі толькі раз у год на калядныя святы, на здзіў традыцыя не знікае, бо людзям раз-пораз падабаецца уяўляць сябе там, больш за 2000 год таму, у пячоры, дзе нарадзіўся Ісус. У перажыванні гэтай гістарычнай падзеі жыццё чалавека. Да? Ну, асаблівым чынам, калі гэта прадстаўляюць яшчэ маленькія дзеці, да, сюды яшчэ ўваходзіць іх такое уяўленне яшчэ дзіцячае ўяўленне, да, якое дапамагае таксама асэнсаваць ту падзею нараджэння Ісуса Хрыста, нейкім чынам дастасаваць гэта да свайго жыцця. Я была аслом, і я дапамагала Богу. Я хацела знайсці яго і дапамагчы. Пасля такога тэатральнага досведу людзі, канешне ж, становяцца больш чулымі, бачаць і адчуваюць болей. І, магчыма, менавіта гэта прыцягвае на конкурсы тэатральных батлеек шмат людзей штогод. Як гэта адбываецца вось тут, у Віцебскай дыяцэзіі, дзе з 1999 году конкурс тэатрызаванай батлейкі збірае дзяцей з розных школ, а часам і дашкольнікаў. Яны з'язджаюцца з усёй вобласці, каб пазмагацца з Ірадам і абавязкова перамагчы. На фэсце заўсёды ёсць пераможцы. Сёлета гэта тэатр з Браслава. Але падарункі атрымліваюць абсалютна ўсе. У калядныя дні гэта не цуд, а норма. І хоць прыязджаюць на конкурс парафіяльныя тэатры, але большасць груп падтрымліваюць музычныя школкі ды дамы культуры. Гэта адразу адчуваецца на сцэне.